Вы на канале «Свобода Премиум», тут Алексей Знаткевич, и наш гость сегодня Олесь Михалевич, адвокат, колішні кандидат у президенты Беларуси на выборах 2010 года. Олесь, добрый день. Добрый день. Дякую вялікі, што пагадзіліся на гэтую гутарку. Олесь, вы спецыялізуецесь на менавіта пытаннях экстрадыцыі і менавіта з еўрапейскіх дзяржаў, з краінаў еўразвязу. У апошнім часам з'явіліся паведамленні пра тое, як беларуская дзяржава спрабуе атрымаць некаторых палітычных праціўнікаў праз запыты на выдачу, у тым ліку праз Інтэрпол. Вось наколькі, на вашу думку, цяпер імаверна, што ў Беларусі атрымаецца, у беларускай дзяржавы атрымаецца кагосьці са сваіх палітычных праціўнікаў сабе атрымаць пад кантроль, арыштаваць у краінах еўразвязу і дабіцца такой экстрадыцыі? Верагоднасць такая вельмі маленькая, але трэба памятаць, што еўразвяз это все ж таки большасць, практычна все краіны еўразвяза гэта прававыя дзяржавы, дзе ёсць працэдуры, якія будуць дзейнічаць у адпаведнасці з працэдурамі. І большасць краінаў, напрыклад, будуць такіх людзей затрымліваць, яны будуць знаходзіцца ў экстрадыцыйным ці следчым ізалятары, чакаць судовага рашэння па экстрадыцыі. Таму рашэнне-то будзе адмоўнае, экстрадыцыі практычна ніколі не будзе, але пасядзець, што называецца, давядзецца. Вось якраз пра такі выпадак літаральна днямі з'явілася інфармацыя, што яшчэ з 30 ліпеня у Угоршчыне сядзіць актывіст, які дапамагаў людзям каля ізалятару на Крэсціна ў Менску, ягонае імя Валянцін Уласік, і яго абвінавачваюць паводле артыкулу аб нявыплаце аліментаў. Вось на вашу думку, праз такія артыкулы ёсць шанец, што беларуская ўлада здолее кагосьці атрымаць? Шанец вельмі маленькі, як я ўжо сказаў, гаспадар Уласік будзе яшчэ нейкі час знаходзіцца ў ізалятары, так працуюць працэдуры, так працуе еўрапейская прававая сістэма, але, безумоўна, сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі будзе прынятая да ўвагі, і Венгрыя, яна з'яўляецца часткай Еўрасаюза, і па выніках я практычна ўпэўнены, што будзе адмоўнае рашэнне экстрадыцыі, але нягледзячы на артыкул, на сённяшні дзень у Беларусь каго-небудзь атрымаць у Беларусь по экстрадыцыі крайне і крайне цяжка. Не толькі з такіх краінаў, там суседак, як Беларусь, як Польшча ці Літва, але і з далейшых краінаў. А, напрыклад, тая самая Нямецчына, проста калі чалавека затрымліваюць па запыце Беларусі, яна нават не пачынае экстрадыцыйную працэдуру і на ўзроўні не перадае ў суд, і на ўзроўні пракуратуры проста адмаўляе в экстрадыцыі на падставе таго, што апошнія колькі справаў па экстрадыцыі ў Беларусі, якія разглядаліся судамі ляндаў, судамі земляў нямецкіх, менавіта на такім узроўні разглядаецца ў Германіі экстрадыцыя, яны адмовілі ў Беларусі выдачы ў Беларусі на падставе аргументаў, звязаных з правамі чалавека, і фактычна атрымліваецца, што незалежна ад таго, па якім артыкуле чалавек абвінавачваецца, нават калі это артыкул вельмі цяжкі, ёсць ужо краіны, дзе беларусы могуць сябе пачуваць дастаткова спакойна і ў бяспецы. Ну, вось вяртаючыся да гаспадара Уласіка, там нібыта судовае паседжанне мае быць толькі ў снежні. Вы, як адвакат, які займаецца такімі справамі, што параілі людзям, якія адчуваюць, што ёсць небяспека, што на іх могуць падаць менавіта заяву на выдачу, на іх экстрадыцыю? Што можна зрабіць, каб прадухіліць такую сітуацыю, калі вас затрымліваюць у еўрапейскай краіне і вы сядзіце ў зняволенні ў чаканні судовага паседжання месяцамі? Калі чалавек сядзіць ужо ў турме, у экстрадыцыйным ізалятары і чакае свайго паседжання, то, перш за ўсё, гэта трэба сабе чым-небудзь заняць. Парады тыя самыя, як і практычна ў іншай любой турме, дзе ў адрозненне ад беларускіх турмаў, безумоўна, няма катаванняў, і проста гэта ізаляцыя. А для таго, каб гэтага не дапусціць, я перш за ўсё раю нікуды не ездзіць. Перш за ўсё спыніць, або па меншай меры вельмі рэзка абмежаваць падарожжы, і уж тым больш не выязджаць за тэрыторыю шенгенскай зоны, там, дзе ёсць пашпартны кантроль. Гэта самае важнае, і гэта, безумоўна, тая памылка, якую гаспадар Уласік зрабіў, і за якую на сённяшні дзень будзе несці вось такую дзіўную адказнасць у выглядзе ізалятара ў Венгрыі. Але затрыманне там было на харватска-угорскай мяжы, там
Хорватыя гэта не Шенген, это еўразвяз, але не шенгенская зона, яго затрымалі пры праходжанні пагранічнага контроля. Таму як бы вяртаюся да сваёй парады, вельмі абмежаваць паездкі, і калі гэта грамадскія ці палітычныя дзеячы, журналісты, ну то просто кансультавацца ў тым ліку з нашым адвакацкім бюро па пытаннях усіх асноўных паездак і ўсіх перасячэнняў мяжы, бо гэта, канешне, небяспечна, перш за ўсё тым, што ну так можна просто пасядзець. Другое пытанне яшчэ ў мяне наконт таго, як адрозніваецца ситуация с такими затрыманнями у розных краінах еўразвязу, внутры еўразвязу самого, і наколькі ёсць вялікія адрозненні в этой ситуации, калі гэта адбываецца ў таких краінах, куды таксама эмігруе шмат беларусаў, гэта Украіна і Грузія. Універсальнае правіло такое, што калі чалавека затрымліваюць, яго дастаўляюць праз нейкі час, звычайна на працягу 72 гадзін у суд для абрання меры стрымання. Мерай стрымання можа быць трыманне пад вартай, у прастанароде турма, мерай стрымання можа быць задатак, які чалавек плаціць, або там падпіска пра нявыезд. І, адпаведна, ва ўсіх краінах сітуацыя такая самая, толькі разуменне беларускай сітуацыі вельмі істотна адрозніваецца. І, напрыклад, у Польшчы, калі чалавек мае беларускую гуманітарную візу або пастаянны там ці часовы від на жыхарства, безумоўна, ніхто для беларуса не будзе выбіраць меру стрымання ў выглядзе турмы, ў выглядзе трымання пад вартай, так? Просто яго хутчэй за ўсё адпусцяць пад падпіску пра нявыезд ці пад нейкую увогуле, ну, то есть яго адпусцяць з турмы на час разгляду экстрадыцыйнага запыту. У іншых краінах, напрыклад, ва Ўкраіне, ну, як правіла, чалавек будзе большая верагоднасць, што суддзя вырашыць, што яму трэба сядзець, але гэта таксама вырашаецца кожны канкрэтны выпадак у залежнасці ад таго, што звязвае чалавека з краінай, наколькі які ў яго стан здароўя, якая яго там сям'я. Ну, звычайна, перш за ўсё важна, ці вас штосьці з краінай звязвае. Калі вы просто праязджалі праз Венгрыю, у вас з ёй нічога не звязвае, а ехалі ў Польшу, дзе збіраліся, напрыклад, жыць, ну, то вас у Венгрыі пасадзяць у ізалятар, каб вы не ўцяклі хутка ў Польшу, бо, як вядома, паміж Венгрыяй і Польшчай кантроля на мяжы няма, і ўцякчы дастаткова лёгка. А сітуацыя з Грузіяй, ці былі ў вас у досведзе адвакацкай працы такія кліенты? Былі кліенты ў Грузіі, безумоўна, але трэба памятаць, што большасць маіх кліентаў гэта расейцы, іранцы, азербайджанцы і так далей, то беларусаў сярод іх меншасць. У Грузіі тая самая працэдура, суддзя будзе вырашаць, ці чалавека штосьці з Грузіяй звязвае і якую меру стрымання яму выбраць. Ну, але ў выпадку Грузіі большая верагоднасць, што это таксама будзе нейкая падпіска пра нявыезд, і што чалавек зможа знаходзіцца на свабодзе. Але кожны канкрэтны выпадак вырашаецца індывідуальна суддзёй, і толькі суддзя сам можа вырашыць на час разгляду экстрадыцыйнай справы пакінуць чалавека на свабодзе ці пасадзіць у турму. Все правы для таго, каб змясціць чалавека ў турму, у суддзі ёсць. Але вось наконт імавернасці выдачы з такіх краінаў, як Украіна і Грузія, параўнальна з еўразвязам, наколькі вы ведаеце, ці былі апошнімі месяцамі, з апошнім годам нейкія выпадкі, калі людзей выдавалі на запад беларускіх уладаў, і, магчыма, гэта было звязана з палітычным пераследам? З Украіны такі выпадак быў, і як бы заўсёды ёсць пытанне, наколькі даказана, наколькі бачна, што гэта справа палітычная, ці сапраўды гэта справа настолькі статусная. Калі гэта справа статусная і значная, безумоўна, ніякай выдачы не будзе. Калі гэта проста чалавек, які ціха дзесьці дапамагаў, працаваў, дзейнічаў, але публічнай асобай не з'яўляецца, нашмат цяжэй, і праблемаў нашмат больш. Таму я бы раіў таксама такім людзям, напрыклад, звяртацца ў Інтэрпол, магчыма, таксама праз нашае бюро, са складаннем, са зваротам, так званым прэвентыўным запытам, гэта значыць папярэднім запытам, што калі Беларусь падасць такіх людзей у Інтэрпол, каб, калі ласка, не падавайце яго адразу ў спіс у чырвоны цыркуляр, а дачакайцеся абскарджання і паглядзіце, ці адпавядае гэта правілам Інтэрпола і Канстытуцыі Інтэрпола. Такая працэдура ёсць, яна працуе. Это для тых людзей, якія з'яўляюцца групай рызыкі. Але не толькі, я тое самае, напрыклад, раіў бы рабіць і бізнесменам, якіх пераследуюць, і, у прынцыпе, тым людзям, якія зазналі, якія маюць незаконны пераслед.
Алесь, я хотел бы вам задать некалькі пытанняў уже не як адвакату, а з вашага досведу як палітыка і як чалавека, які сам зазнаў выгнання не один раз ужо. Вось гэтая сітуацыя пасля выбараў 2010 году. Вы тады з'ехалі, вы былі фактычна першым, хто заявіў пра катаванні ў следчым ізалятары КДБ, і вас пасля у 2015 годзе затрымлівалі ў Польшчы таксама на запыт беларускіх уладаў. Наколькі у вас тады былі апасенні, што вас могуць выдаць беларускім уладам? Апасенняў, што мяне могуць выдаць, у мяне не было. Я ведаў, што мяне як чалавека, які меў на той момант статус бежанца у Чэхіі, у адной з краінаў развяза, Польша, безумоўна, б не выдала. Але былі якія апасенні на тое, што мне, як я ўжо сказаў, давядзецца нейкі час знаходзіцца ў ізалятары, сядзець у турме. Такія апасенні, безумоўна, былі. Але мяне затрымлівалі троху раней, чым у 15-м. У 15-м я ўжо вярнуўся ў Рэспубліку Беларусь, мяне затрымалі тады на мяжы, але дастаткова хутка выпусцілі пад падпіску пра нявыезд, якую я ніколі так і не падпісаў. І з 15-го года я знаходзіўся ў Рэспубліцы Беларусь, яшчэ не зусім недаўна я быў у Беларусі, і сённяшні свой невялікі ад'езд разглядаю як часовую камандзіроўку. Паглядзім, наколькі гэтая камандзіроўка зацягнецца. Магчыма, з Беларусі ўсё, што заўгодна. Але вось глядзіце, вы ў свой час расказалі пра тое, што падпісалі дамову аб супрацоўніцтве з КДБ, каб вас выпусцілі. Вы расказалі пра катаванні ў следчым ізалятары, вы фактычна гэтым раззлавалі моцна камітэт дзяржаўнай бяспекі, яны тады там публікавалі абвяржэнні. Як вы вырашалі, што вось цяпер можна вяртацца, цяпер можна заставацца, а цяпер ужо вось час з'язджаць зноўку? Я вырашаў вельмі проста. Для мяне быў вельмі добры маркер. Гэта ці будуць Алесь Бяляцкі і Мікалай Статкевіч выпушчаныя з турмы ці не. Як толькі іх выпусцілі, я адразу пачаў рыхтавацца да вяртання, і літаральна праз тыдзень ужо... Але гэта вы гаворыце пра 2015? Я кажу пра 2015 год. А цяпер для мяне маркерам былі, безумоўна, вобшукі, калі былі прыходы за мной па мяне у маю кватэру, па месцы жыхарства, прапіскі і так далей. Калі гэта я пабачыў да сябе вялікую увагу, безумоўна, гэта таксама быў вельмі сур'ёзны маркер, што ўсё, я зноў патрэбны і мной цікавіцца. Гэта, безумоўна, непрыемна, і гэта ёсць маркерам таго, што вялікая верагоднасць, што цябе могуць затрымаць. А як вядома, у Беларусі, калі затрымліваюць, гэта дастаткова лёгка гэтае затрыманне пераўтварыць у крымінальнае абвінавачванне і пакінуць чалавека надоўга. Але пры гэтым вы удзельнічалі ў акцыях салідарнасці ў жніўні 2020 году, вы выходзілі на ланцугі салідарнасці, ёсць відэа, дзе вы адказваеце на пытанні журналістаў. Наколькі вам страшна было, маючы супраць вас крымінальную справу яшчэ з 2010 году, вось удзельнічаць у такіх палітычных акцыях? Думаю, што менш страшна, чым большасці тых людзей, якія тады выходзілі. Трэба памятаць, што мець у Беларусі крымінальную справу – гэта звычайная з'ява, гэта яшчэ абсалютна нічога не значыць. І кожны грамадзянін Рэспублікі Беларусь можа атрымаць такую крымінальную справу вельмі хутка. Крымінальная справа ў Беларусі – гэта некалькі старонак тэкста, які піша і падпісвае следчы. Мала таго, у кожную з існуючых крымінальных справаў, а іх ужо ніхто дакладна не ведае колькі, апошнія нейкія дадзеныя, якія я бачыў, гэта было 800 палітычных крымінальных справаў. В кожную з іх заўсёды можна дапісаць плюс аднаго чалавека. Таму ці ёсць ты фігурантам крымінальнай справы, ці няма, для мяне, напрыклад, гэта ніякага вялікага значэння не мае, таму што нават калі ў цябе гэтай справы няма, ты яе можаш атрымаць вельмі і вельмі хутка. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, з намі на сувязі быў Алесь Михалевич, кандыдат у прэзідэнты Беларусі на выбарах 2010 году, а цяпер адвакат, які ў асноўным займаецца пытаннямі экстрадыцыі з еўрапейскіх краінаў. Нагадаю таксама, што вы можаце падпісацца на наш канал, калі ласка, націсніце званочак пад гэтым відэа.